За мной. Дзень добры, панове! Ішоў гэта я ішоў і дайшоў да мястэчка Тураў, што знаходзіцца ў Жыткавіцкім раёне Гомельскай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Калісьці даўно адзін варажскі князь, якога звалі Тур, сказаў сваёй дружыне: хлопцы, а нешта даўно мы ў Грэцыі не былі. У Грэцыі ж усё ёсць, а вось нас там немае. Хлопцы з ім пагадзіліся, селі яны на свае лоддзі і па добра пратоптаным шляху адправіліся ў Грэцыю, па Прыпяці. І вось у гэтым месцы на беразе Прыпяці выйшлі на бераг і нешта захацелі адпачыць. Лёг князь спаць Тур, і сніцца яму сон, што вось тут, на гэтым самым месцы, стаіць залаты горад, увесь у сонечных промнях. Прачнуўся князь, ды давай гэты сон расказваць хлопцам сваім. Дружыннікі выслухалі сон і сказалі князю: ведаеш што, князь, відаць, на гэтым месцы трэба заснаваць табе вялікі град. Што князь і зрабіў. І скажу я вам, хаця шлях з варагаў у грэкі быў і не такім, як, там Шаша, Мінск, Брэст, але ўсё ж лоддзі па ім хадзілі вельмі часта. І вось ідуць лоддзі, і людзі пытаюцца: чый гэта град такі? Хто ж яго пабудаваў? І ім адказвалі: а гэта Тураў град. Вось і пачалі гэтае месца называць Тураў. Ну што, панове, сядзем на машыну часу ды акунемся у гісторыю гэтага мястэчка. За мной. Легенды легендамі, панове, але ўпершыню у іпаціўскім летапісе Тураў узгадваецца ў 980 годзе. І на той час гэта было ўжо самастойнае княства, якое так і называлася Тураўская зямля. А жылі на вось гэтай тураўскай зямлі племя дрыгавічоў. Яны былі хорошыя гаспадары, ваяры. Дарэчы, ні ў адным летапісе не ўпамінаецца, каб Тураўскае княства ваявала з Полацкім княствам. Дарэчы, людзі, якія жылі ў Полацкім княстве і ў Тураўскім, і ўтварылі сённяшні беларускі народ. А вось што тычыцца гісторыі, то Тураўскае княства на той час захапіў кіеўскі князь Уладзімір і пасадзіў тут на трон у Тураве свайго сына Святаполка. Я думаю, што ў Тураў Святаполк прыбыў вось па гэтай рэчцы Прыпяць. І вось так тут пачалі ўрадарыць Рурыкавічы і ўладарылі на тут амаль што на працягу 3 стагоддзяў. Кожны з дынастыі Рурыкавічаў
тут меў свае асаблівасці. Ну вось Святаполк Уладзімірович увесь час стараўся зрабіць Тураўскае княства незалежным ад Кіева. Дзеля гэтага ён не шкадаваў анічога. Кажуць, што сварыўся з бацькам, нават пазабіваў сваіх братоў, за што і атрымаў мянушку акаянны. Але менавіта пры акаянным тут адкрылася праваслаўная епархія, па сваёй старажытнасці другая на Беларусі. А яшчэ ён тут заснаваў праваслаўны манастыр. А вось, кажуць, з гэтай замкавай гары ён пракапаў падземны ход аж да самога Кіева. Дзеля таго, каб калі ён даведаецца, што бацька яго памёр, па гэтым падземным ходзе прыскакаць у Кіеў і хуценька заняць бацькавае месца. А вось цёзка Святаполка акаяннага Святаполк Ізяслававіч, які правіў у Тураве напрыканцы 11 і пачатку 12 стагоддзя, якім быў князем, я дакладна не ведаю. Я таксама не ведаю, меў ён мянушку ці не меў, а вось тое, што ён быў пабрадзены шлюбам самою візантыйскаю царэўнаю, гэта дакладна. Звалі ту царэўну Варвара. Ці была яна Варвара, краса, доўгая каса? Ну, гэтага я не ведаю. І вось Варвара разам з пасагам у Тураў па рэчцы Прыпяць прывезла яшчэ сюды і царкоўных служыцеляў, культурніцкіх дзеячоў. А ў самім Тураве Варвара заснавала жаночы праваслаўны манастыр, які назвалі Варварынскім. А яшчэ у Святаполка Ізяславіча быў намеснік. Імя яго, праўда, у летапісах не захавалася, але ў гісторыі хрысціянства ён увайшоў як бацька Кірылы Тураўскага. Таго самага Кірылы Тураўска, якого сучаснікі называлі залатавустам, а мы называем святым заступнікам Беларусі. Гістарычная даведка, інфармацыя да роздуму. Кірыла Тураўскі. Беларускі і ўсходнеславянскі царкоўны дзеяч, пісьменнік, багаслоў. Нарадзіўся ў Тураве ў 1113 годзе. Ва ўзросце 10 гадоў пайшоў у Нікольскі манастыр, што ў Тураве. Пасля 3гадовага паслушніцтва прыняў манаскі пострыг. У 30 год стаў іераманахам. Праз год настаяцелем Нікольскага манастыра. Пасля выбрання яго ідэйнага апанента Кліма Смаляціча мітрапалітам стаў пустэльнікам і зачыніўся ў стаўпе. Ва ўзросце 46 год выбраны на епіскапскую кафедру. Праз 2 гады прыняў пасвячэнне ў епіскапскі сан. У якасці тураўскага іерарха займаўся уладкаваннем епархіі, прапаведніцкай, экзегетычнай, царкоўнай і палітычнай дзейнасцю, будаваў храмы. Ва ўзросце 71 году пакінуў свяцительскую кафедру і праз 9 год памёр у чыне вялікай схімы у Тураўскім Барысаглебскім манастыры, пахаваны на тураўскіх могілках. Пасля смерці кананізаваны ў лік святых. Аўтар шэрагу пропаведзяў, сярод якіх слова на вербніцу і слова на Вялікдзень. Павучальных аповесцяў, прытчаў, некалькіх канонаў і каля 30 малітваў. Яго творы насуперак сярэднявечным літаратурным традыцыям насычаны шчырымі пачуццямі, яскравымі вобразамі, бліскучымі метафарамі, сімволікаю і алегорыямі. Яго пяру прыпісваюць аўтарства слова аб палку Ігаравы. Добры паэт, выдатны прамоўца, таленавіты аратар. Без усялякіх чутак сапраўдны святы. Кірыла Тураўскі быў самым першым і адзіным стоўпнікам на Беларусі. Ён замураваў сябе ў вежу, пражыў там некалькі гадоў у малітвах, а яшчэ ён у вежы чытаў кнігі і пісаў творы, якія дайшлі і да нашых дзён. Призывный звон всесвятской церквы у веснем небе радость обвещает. Прислухайтеся, дочки и сыны,
Земля Кириллы святость уславляет, вясковы и вясновы Туров-град церковным песнопением вас приветить, святар у руках трымае фоліянт, нязгаснай зоркай праваслаўя свеціць, яе святло ўжо 1000 гадоў над бацькаўшчынай любаю кружляе, нястомна і бясстрашна, зноў і зноў да веры нас Христовай заклікае. Над Припятью, матулью ракой, молитва несмяротная льется за нескоронный родный город мой, святой ей веры православное сердце. Тураўская зямля дала свету не толькі першага ўсходнеславянскага стоўпніка, але яшчэ і сімвал веры каменныя крыжы. Дык вось, калі Кірыла Тураўскі нарадзіўся вось тут у Тураве, то каменныя крыжы у Тураў, кажуць, прыплылі па рэчцы, па вадзе супраць цячэння. Калі мясцовыя жыхары гэта ўбачылі, яны крыжы выцягнулі на бераг. І як толькі яны выцягнулі гэтыя крыжы, вада ў рэчцы стала колеру крыві. Мясцовыя жыхары зразумелі, гэта знак Божы. Яны гэтыя каменныя крыжы некалькі пакінулі ў самім Тураве, а астатнія раздалі па навакольных вёсках. Прайшлі стагоддзі, і вось недзе гадоў 10 назад у Тураве на вось гэтых барыса-глебаўскіх могілках з зямлі пачаў расці каменны крыж. І вось што пра гэты цуд нам распавяла Валентина Мироновна Карась. Как сказал епископ Туровско-Мозырской епископии владыка Петр, что в Турове на кладбище Глеба и Бориса растет каменный крест. Это одно из чудес, данное Богом. Что он нам несет? Или большую радость, или большую беду, знать нам не дано. Мы узнаем только тогда, когда он поднимется во всю свою мощь. Сколько он будет расти, никто не знает. То, что крест растет, это точно, потому что я его мерила 2 года подряд. За год он вырастает на 1,9 сантиметра. Но если бы он рос только вверх, я бы сама сказала, что кто-то там похоронен. Гроб сгнивает и понемножку оседает земля. И получается, что крест как бы растет. Но на 1,9 сантиметра он растет в ширину, то есть в размахе крыльев. Как это объяснить, я уже не знаю. Об этом кресте ходит 2 легенды. Одна легенда говорит, что к Турову плыли 3 креста. И вот один крест потерялся по дороге. Когда даст о себе знать 3-й крест, пойдет возрождение всего государства. Но это возрождение начнется с Турова. А вторая легенда говорит, что когда 3-й святой Турова Мартин, умирая, сказал, что пройдут года, пройдут века. Вы забудете меня и место мое забудете, но я дам о себе знать и буду помогать вам. Права первой легенды или вторая, время рассудит. У першай палове 14 стагоддзя Тураўскае княства увайшло ў склад Вялікага княства Літоўскага. На пачатку тут уладарылі мясцовыя князі. А вось у 1430 годзе гэтым горадам пачаў уладарыць князь Свідрыгайла. Пасля перайшло княства да Глінскага, а у пачатку 16 стагоддзя у Тураў прыйшлі князі астрожскія і ўладарылі яны Туравам амаль што 100 гадоў. І вось
вось менавіта астрожскія вось на гэтай гары, каб абараніцца ад татараў, пабудавалі замак. Замка, як вы зразумелі, цяпер не мае, а гара, гара на ёсць гара. Што здесь зробіцца? Гара засталася, і гэтая гара і па сённяшні дзень завецца замкаваю гарою. І хаця князі астрожскія лічылі сваім радавым гняздом горад Астрог, што на Валыншчыне, але тураў яны вельмі шанавалі. Гетман Канстанцін Астрожскі заўсёды падкрэсліваў: «Я паходжу з турава-пінскіх князёў». А ў тураў ён завітаў заўсёды перад кожнай вялізнай бойкаю, каб узяць благаслаўленне на бітву. Канстанцін Астрожскі вельмі моцна падтрымліваў праваслаўе. У Вільні ён адбудоўваў разбураныя праваслаўныя храмы і даваў грошы на пабудову новых храмаў. А вось пры ім у Тураве, уявіце сабе, было 80 праваслаўных цэркваў і 2 саборы. Памёр гетман Канстанцін Астрожскі ў горадзе Астрозе падчас эпідэміі. А вось пахавалі яго і не ў сталіцы Велікакняства Літоўска Вільні, і не ў горадзе, у якім ён нарадзіўся Тураве, а ў Кіева-Пячорскай лаўры, як святога. А у Тураве ушанавалі памяць аб сваім земляку вось гэтым помнікам. Пасля астрожскіх гаспадары тут мяняліся даволі часта. Прыйшлі сапегі. Дзень добры, паважаныя. Ідуць назад сапегі. Да пабачэння, панове. Патоцкія пасля сапегаў ідуць. Кіруйце, калі ласка, на здароўе кіруйце. Усяго вам найлепша. Пайшлі патоцкія. Мастоўскія ідуць. Мастоўскія, відаць, надоўга ідуць. Кланяюся вам, вядома, паважаем. Назад пайшлі мастоўскія. Да пабачэння, пану, усяго вам найлепшага. І, панства, самі разумееце, што такая змена часта гаспадароў да дабра не прыводзіць. А плюс яшчэ пажары, а умножыць гэтыя пажары на навадненні, а дабавіць сюды татар, а казацкія паўстанні. І вось калі напрыканцы 18 стагоддзя большая палова горада пачала належаць маршалку літоўскага трыбунала Івану Салагубу, то горад быў ужо не настолькі і заможным, хаця і меў тытул тураўскага графства. Сярод палескіх гарадоў Тураў выдзяляўся адукаванасцю мясцовых жыхароў. Яны на памяць цытавалі Кірылу Тураўска, цудоўна ведалі гісторыю свайго роднага мястэчка, а яшчэ, кажуць, існавалі цэлыя дынастыі святароў. Як я ўжо казаў, у 16 стагоддзі ў Тураве было 80 цэркваў, 2 саборы і 5 манастыроў. А сёння на зямлі Кірылы Тураўскага усяго толькі адна праваслаўная царква, якая была пабудаваная ў 19 стагоддзі як каплічка на могілках. Але ў гэтай царкве сёння знаходзяцца 2 крыжы каменныя, якія прыплылі сюды з Кіева.
У Тураве ёсць калодзеж, які выкапаў яшчэ сам князь Тур. Праўда, на тым месцы цяпер знаходзіцца дом. Дык вось, гавораць, што калодзеж мае 3 дны: меднае, срэбнае і залатое. Гавораць, калі прарве меднае дно, то затопіць Тураў, а калі срэбнае, то затопіць усю Тураўшчыну, а вось калі прарве залатое дно, то тады затопіць увесь свет. Між іншым, у Тураве адбылося 2 вялізных навадненні. Першае навадненне тут адбылося ў 14 стагоддзі. Кажуць, што патапілася тады вельмі шмат людзей, а выратавацца змаглі толькі тыя, хто паспеў дабрацца да замкавай гары. А вось другое навадненне тут адбылося ў 19 стагоддзі. Але пры тым навадненні на замкавую гару можна было і не бегчы, дастаткова было ўзлезці на дах сваёй роднай хаты. У 1866 годзе у Тураўскай Ільінінскай царкве у скрыні было знойдзена тураўскае Евангелие, якое там захоўвалася з 11 стагоддзя. Евангелие было аздоблена малюнкамі і арнаментам. А цяпер тураўскае Евангелие знаходзіцца ў Вільні. Калі вы хочаце праславіць сваё мястэчка, прымайце ўдзел у конкурсе «Пазнай Беларусь», які праводзім мы разам з кампаніяй МТС. Дзеля гэтага вам трэба прыслаць запрашэнне, і чым яно будзе больш цікавейшым, тым у вас больш шансаў атрымаць галоўныя прызы: мабільны тэлефон ад МТС альбо асабіста паўдзельнічаць у праграме «Падарожжа дылетанта». Запісвайце адрас, па якім да 5 чэрвеня вы павінны прыслаць сваё запрашэнне: горад Мінск, праспект Францыска Скарыны, 95, МТС. Ну что, открыем Беларусь? У 1993 годзе на замкавай гары вяліся раскопкі, і археолагі падчас раскопак знайшлі пахаванні. Яны знайшлі вось гэты саркафаг 12 стагоддзя. Калі яны яго дасталі, побач заўважылі яшчэ адзін саркафаг, зроблены з дуба, а вось іншыя даставаць не сталі. Гэтае месца закапалі. І нават не ведаюць, колькі там усіх саркафагаў. У саркафагах ляжалі мужчыны праваслаўнага веравызнання. І вось вучоныя-гісторыкі сказалі, што на тым месцы знаходзіцца усыпальніца князёў тураўскіх. У тым мястэчку, панове, у якое я накіроўваюся ў наступнае сваё падарожжа, кажуць, захаваўся палац. Дакладная копія Лазенаўскага палацу, што ў Варшаве. Ну, праўда, крыжачку паменей. Дык вось, панове, калі з вас хто-небудзь здагадаўся, куды я накіроўваюся, хуценька тэлефануйце по нумары 80172 90 28 71. І таму, хто першы з вас дасць правільны адказ, я падарую. Не, панове, я прэзентую падарунак. Пошла! Падчас Другой сусветнай вайны немцы з Беларусі вывозілі шмат розных каштоўнасцяў, а вось з Турава яны вывозілі рачны пясок. Яны яго возілі баржамі, таму што ён вельмі цалебны. А мы, пабываўшы ў Тураве, нічога не вывозім, а пакідаем тут часціцу свайго сэрца і бярем з сабою успамін аб гэтым цудоўным горадзе і гонар за сваю бацькаўшчыну. Да пабачэння!